ад самага сэрца Еўропы. Еўрарадыё. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. 24 траўня у клубе TNT гурт «Мутнае вока» прадставіць свой трэці новы альбом «Метро». І лідар гурта Евген Змушка сёння госць нашага жывога эфіру. Прывітанне, Евген. Прывітанне ўсім і не хварэць. Ну, тут ужо цяжка захварэць, дзякуй Богу, у нас сонечна на вуліцы. Я яшчэ хачу нагадаць нашым слухачам, што нас можна не толькі слухаць, а яшчэ і стаць нашымі гледачамі. У Фейсбуку, Аднакласніках і ВКонтакце, калі ласка, глядзіце нас і пакідайце свае каментары пад відэастрымамі, можаце задаваць Евгену любое пытанне, ён абавязкова вам адкажа на ўсё. Ну, Евген, увогуле, як справы і як адбываецца ваша падрыхтоўка да прэзентацыі альбома? Справы мае ці нашы? Ну, увогуле твае, як справы гурта? Вельмі прыстойныя, вельмі цікавосткі, прышпільныя. Па-рознаму, усяляк бывае, але ў асноўным, канешне, час праводзіцца на рэпетыцыйнай базе і ў маім пакойчыку асабіста, дзе ўжо складаецца новая песня для наступнай працы, для наступнай работы. Ты лічыш, у 21 стагоддзі мэтазгодна выпускаць альбомы, бо акурат «Мутнае вока» раз і выдасць альбомчык. Ці апраўдана гэта на агул? Ці варта выпускаць? Ваш многія гурты цяпер адмаўляюцца ад альбомаў, яны збольшага проста лупяць сінглы і ўсё. А гурт Black Sabbath у свой час зламаў стэрэатып і наўмысна перасталі выдаваць сінглы, а заняліся толькі лонгплеямі. Не, ну, што тут, ну, канешне, не, і тое варта. Гэта ж усё адно, гэта творчая праца, гэта матэрыял, гэта прадукт. Ён у любым выпадку знойдзе свайго слухача. І можа на пачатку гэта быць сінгл, потым гэта можа быць альбом, потым гэта можа быць лайв, запісаны жывы канцэрт. Потым раз і яшчэ адзін які-небудзь сінгл з адной-дзвюх песень. Ну, галоўнае ствараць, галоўнае пісаць, ніколі не стаяць на месцы. Круто. Дык што наконт вашай прэзентацыі? Што там будзе цікавага? А вы самі ўжо казалі, што яна будзе 24 мая у рок-кавярні TNT. І? Мы ведаем, што будзе вельмі цёплае надвор'е і сіноптыкі беларускія памыляюцца часам. Памыляюцца. Можа, каму-небудзь падасца, што у кафэ, у клубе ў гэты дзень будзе вельмі душна і спякотна, але гэта не так. Будзе адчыненыя дзверы і мы проста будзем вельмі рады ўсіх пабачыць. І таму не зважайце ўвагу, не звяртайце на тое, што гэта ўжо будзе амаль што лета і будзе спёка. Прыходзьце нас падтрымаць, і мы будзем вельмі ўдзячныя таму, як мы доўга шлі да гэтага лонгплея, да гэтага канцэрту ў прыватнасці. Ну, давай пра альбомчык крыху пагаворым. Вось ты кажаш, што гэта такі альбом і песня якога пра чалавечыя душы, так, пра рэальнасць і рэальнасць. Мы ўжо столькі наказалі інтэрв'ю пра гэты альбом, я проста не ведаю, што дадаць. Эксклюзіўнае для Еўрарадыё. Все ж пра што гэты альбом і якім ён для цябе стаў? Эксклюзіўна менавіта для Еўрарадыё? Ну, так. Гэта альбом еўрапейскі. Вось яно што. То бок, все ж глядзі. Ты неяк казаў, што нельга параўноўваць Еўропу і Беларусь, і што нельга параўноўваць беларускіх музыкаў і еўрапейскіх музыкаў, а тут ты зараз заяўляеш, што ўсё, гэта альбом еўрапейскі. То бок, все ж ты адмовіўся ад таго, што нас нельга параўноўваць? Ну, калі атаясамляць Беларусь ці з захадам, то бок з Еўропай, ці з усходам, то бок з Расіі, нам больш пасуе захад. А чаму? І сваё музло, сваю музыку мы лічым больш такой не салковай, не салдэпаўскай, а ўсё ж такі паходжанне амерыканскага, брытанскага і сумяшчэння падобных жанраў. Давай песню. Мы сёння абяцаем нашым слухачам, што Евген будзе граць песні з новага альбома, і вось зараз мы адну з іх паслухаем, што гэта будзе за песня. Ну, давайце, гэта будзе песня пра горад. Калі ласка. У городе
гэтым мусіць застацца жывым элементам сярод дэкарацый. Эксперименты завершены марно, уздымаю руки. Небо, не подмани меня с тобой на ты. Были калибру однолького иного колору, полностаканными пустыми вокзалами с тобой на ты. Были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Далі що буде ефектом плацебо, этой город тримає і накриває, наповнює груди з кожним новим уздихом. Легчей, легчей. Небо, не подмани меня с тобой на ты. Были калибру однолького иного колору, полностаканными пустыми вокзалами с тобой на ты. Были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня с тобой на ты. Были калибру однолького иного колору, полностаканными пустовокзалами с тобой на ты. Были, так не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. Небо, не подмани меня. В городе дым. Я нагадаю, сябры, што гость сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё, лідар гурта «Мутнае вока» Яўген Змушка. Сёння у нас такі акустычныя канцэрты, ну і, натуральна, размова з Яўгенам, у тым ліку і пра новы альбом гурта «Мутнае вока», трэці па ліку. Ён называецца «Метро», і ён будзе прэзентаваны 24 траўня у сталічным клубе TNT. Слухай, а вось такая, што ваш альбом еўрапейскі, так? Ну, гэта просто я дадаў да назвы вашага радыё. Ён можа быць і салковым. Ну ладно, ўсё адно, гэтае слово такое ад «Мутнага вока», ну, яно такое добрае. Глядзі, вось я апошні раз з табой рабіла інтэрв'ю ў 2013 годзе, уяўляеш, колькі гадоў прайшло, кашмар. Так, і ты казаў, што «Мутнае вока» сумяшае поп, сапраўдны хэві і не выдаёце гэта за мейнстрым. Але мне падаецца, што цяпер ўсё ж вы рухаецеся акурат у бок мейнстрыму і ўжо зараз не цураецеся гэтай назвы. Хацелася б. Не то, каб хацелася б дадаць, што час дыктуе свае ўмовы, але проста збольшага песні прыстойныя. Гэта 10 кампазіцый з лонгплею. З шэрагу песень, якія напісаліся цягам 2 год, мы проста адабралі ты, які, на нашу думку, усяго гурта цалкам падаваліся найбольш цнатлівымі і прыстойнымі для таго, каб запісаць іх у якасці рок-бэнда. Ужо не ведаю, наколькі яны папсовыя адбыліся ці не. Гэта, канешне, гледзячы з чым параўноўваць і адносна чаго яны мейнстрымавыя. То бок я гляджу сёння мейнстрым, это натуральна нейкая трацтва, нейкі рэп на расійскай мове. Падлеткі гэта хаваюць. Таму я не ведаю пакуль што тут дадаць. Адзінае, што час і праца ўсё ў сумяшчэнні дадуць свой плён і пакажуць, хто чаго варты і што чаго каштавала.
Ну, дарэчы, а як увогуле табе вось гэтыя рэп на расійскай мове і вось гэтыя ўсе новамодныя плыні, якіх чамусьці вось чынавенства беларускае забараняе для таго, каб вось мы высокаінтэлектуальнае грамадства беларускае для масавага аднаўлення гэта глядзела. Правільна робіць. Я лічу, што гэта смецце. Гэта натуральнае лайно. Ну, то бок мне ўвогуле рэп не пасуе. Але я люблю хороший, якасны рэп, кшталту Шакур Тупак, The Coolio, той же самый Eminem. Ну, ёсць класныя рэперы, насамрэч, якіх хацелася нават у дзяцінстве, у маленстве слухаць. Калі ты іх песню чуў па радыё, то цяпер я проста не адрозніваю адно лайно ад другога. Але, ну, з іншага боку, ці можа дзяржава, вось, напрыклад, мяне, падаткаплацельшчыка, забараніць слухаць тое, што я хачу, і пайсці на канцэрт той, на які я хачу? Вам ніхто не забароніць. Ну, тым больш, што інтэрнэт робіць сваю справу. Ну, правильно, але чаму, калі інтэрнэт робіць сваю справу, дзяржава забараняе гэтых выканаўцаў у нас у Беларусі? Менавіта дзяржава ці нейкія культурныя адказнікі, арганізатары? Ну, а што, яны не дзяржава? Я маю на увазе чыноўнікі пры, напрыклад, Мінгарвыканкаме гэта не дзяржава, гэта дзяржава. Я не ведаю, ўсё адно на слупах адзін на адным гэтыя рэп-канцэрты абвяшчаюцца. Але яны ў выніку ўсё адно многія не адбываюцца з іх. Ну, то бок ты не лічыш нічога страшнага, ты наадварот мяркуеш, што часцей нашыя головы будуць, калі гэтыя выканаўцы да нас не прыедуць. Я проста гранж, я альтэрнатыўшчык, я не ведаю, чаго грунтоўна дадаць у сэнсе у адпаведнасці з жанрам рэп. Добра, ну а гранж цяпер? Это па-ранейшаму актуальна? Ці гэта такі эксклюзіўчык, на якім трэба... У некаторых колах актуальна па-ранейшаму колах. Допустим, у Питере, Санкт-Петербургу, куды мы ездзілі з трыб'ютам Нірвана у лютым гэтага года. Там назбіралася людзей нават зашмат больш, чымсьці ў Маскве. І пагатоў тым больш, чым у нас у Мінску, ці ў любым горадзе нашым. Ну, вы па-ранейшаму таксама лічыце сябе адэптам гэтага стылю, так? А мне ўсё роўна, як бы мы яго не назвалі, вы ўсё роўна ў сваіх рэцэнзіях напішаце гранж-бэнд. То бок, я не лічу, ну, навошта крыўдаваць ужо на люстру, калі ты такім нарадзіўся, абраў гэты шлях, і з дзяцінства у трэскі разносіў гітары, інструменты, мікрафоны, і каштавала толькі адзін раз выступіць на трыб'юце Кабэйна, як цябе ўжо нараклі, на цябе павесілі гэтае ярмо. Я нагадаю сябры, што Евген Змушка, лідар гурта «Мутнае вока». Сёння госць нашага жывога эфіру, ён спявае песні і распавядае увогуле пра новы альбом, ну і пра гранж, як вы бачыце. Калі у вас ёсць пытанні да Евгена, калі ласка, пакідайце іх пад нашымі відэастрымамі ў Фейсбуку, ВКонтакце, Аднакласніках. Евген на ўсё адкажа. Слухай, ну як ты увогуле лічыш, наколькі важна цяперашнім музыкам ісці ў нагу з часам? Ці можна неяк без гэтага абысціся? Я лічу, што, па-першае, варта натхняцца першакрыніцамі. То бок, сапраўдныя музыкі, там, які-небудзь блюзмены, Нік Кейв, Майкл Джексон, соул-спявачкі, блюз, джаз, пост-панк, амерыканскі пост-панк. Натхняцца першакрыніцай і сачыць таксама за навінкамі, за першакамі. Але ж проста самае галоўнае мець свой клёк, уласны розум і умець адсартыроўваць пасроднасць, лайно ад сапраўднай контркультуры. Ну, як гэта адсартыраваць? Вось якім чынам, гэта інтуітыўна адбываецца, ці ўсё ж, ну, гэта трэба самому дамагчыся. Гэта не раўнуючы, як няма рок-школы. Цябе могуць навучыць спяваць, граць на гітары, на фортэпіяна, але навучыць стаць лідарам нейкай унікальнай адзінкай выканаўцам непасродна, шаманам, цябе такой школы не навучаць. Так же самае тут. Трэба ўмець уласны густ, клёк і ўмець проста адсартыроўваць у гэтай штодзённай плыні інфармацыі, проста ўмець абіраць для сябе самае істотнае. Я нагадаю сябры, што Евген Змушка з гурта «Мутнае вока» сёння госць нашага жывога эфіру, і мы літаральна праз некалькі хвілін сустрэнемся і працягнем нашу гутарку. Заставайцеся тут. Еўрарадыё. Моц настрою.
Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны ў інтэрнэце па адрасе euraradeo.fm і euraradeo.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся да нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Добрый день, 14:20 у Беларуси. При микрофоне Лиза Кучаровая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Суд Цэнтральнага района Мінска сёння судзіў Вячеслава Касінерава на 10 сутак адміністрацыйнага арышту за запалены фаер на дазволеным першамайскім мітынгу. Суддзя Вікторыя Шабуня прызнала яго вінаватым у дробным хуліганстве. Як паведамляла Еўрарадыё, Касінерава з двума паплечнікамі затрымалі на мітынгу ў кіеўскім скверы 1 траўня, якія ладзілі недзяржаўныя прафсаюзы. Пазней Касінерава і яшчэ аднаго затрыманага адпусцілі з пастарунку. 2 траўня Касінераў прыйшоў у суд Цэнтральнага района, каб падтрымаць 3-го затрыманых. Каля суда Касінерава затрымалі амапаўцы і завезлі ў РУС. Там яму заявілі, быццам ён арганізаваў адзіночны пікет. Суд над ім адбыўся сёння. Беларусі патрэбныя прадпрыемствы, якія жывуць без пастаяннага падсілкоўвання з дзяржбюджэта. Пра гэта Александр Лукашенко заявіў сёння на нарадзе па рашэнні актуальных пытанняў сацыяльна-эканамічнага развіцця. Таксама Лукашенко запатрабаваў, каб прэм'ер-міністр забяспечыў рост заробкаў. Падчас сёлетняй уступнай кампаніі ў ВНУ абітурыенты змогуць выкарыстоўваць сертыфікаты ЦТ за 2017 год. Пра гэта заявіў першы намеснік міністра адукацыі Вадзім Богуш. Такое новаўвядзенне ўведзенае указам нумар 4. У адпаведнасці з ім тэрмін дзеяння сертыфікатаў ЦТ падоўжаны да 2 гадоў. Такім чынам абітурыент, які мае сертыфікат за 2017 год, можа здаць ЦТ таксама сёлета і выбраць лепшы вынік. Заўтра ў некаторых раёнах пройдуць кароткачасовыя дажджы, ды прагназуецца навальніца. Дзённая тэмпература паветра будзе вагацца ад 24 до 30 градусаў цяпла. Заставайцеся на хвалях Еўрарадыё. Еўрарадыё. У рытме жыцця, у цэнтры падзей. Яшчэ раз усім прывітанне. Гэта жывы эфір Еўрарадыё. Не хвалюйцеся, сёння тут настраивае сваю гітару Яўген Змушка з гурта «Мутнае вока». Сёння Яўген гость нашага жывога эфіру. Нас можна не толькі слухаць, але і глядзець у Фейсбуку, ВКонтакте, в Аднакласніках і там жа пакідаць свае пытанні. Мы абавязкова ўсе іх зададзім Яўгену. Ну, Яўген прыйшоў да нас не толькі з гітарай, яшчэ з новым альбомам, які называецца «Метро», і які будзе прэзентаваны 24 траўня ў рок-клубе TNT. Ну і сёння мы слухаем натуральна песні з гэтага самага новага 3-го па ліку альбома гурта «Мутнае вока». Паехалі. Што мы там зараз граем? Любоў сурагат. Пагнали. Стены, двери, термины, лимиты, я без полы надараю, я без полы надараю. Целый, разбитый, уцелый, знаук мимо, я без полы надараю, я без полы надараю, я без полы надараю. Рыба помирает с головы,
вакцина есть іншая, не суррогат, а смак любови. Не суррогат, а смак любови. Не суррогат, а смак любви. Стены, двери, термины. Я бесполымя догораю, я бесполымя догораю, я бесполымя догораю, я бесполымя догораю. Нам ново тебе поверу, рыба помирает с головы, а как пропустить поверхных? Не суррогат, а смак любови. Не суррогат, а смак любови. Не суррогат, а смак любови. Не суррогат. Евген Змушка сёння нам спявае пра не сурагат, а смак любові. Гэта жывы эфір Еўрарадыё, і мы размаўляем сёння пра новы альбом гурта «Мутнае вока», «Метро», і, уласна, сам альбом і ўсе гэтыя песні, якія сёння гучаць у нас у акустычным варыянце, вы зможаце паслухаць на канцэрце 24 траўня ў рок-клубе TNT. Гэта будзе прэзентацыя альбома. Евген, тут ужо актывізаваліся ўсё ж нашыя слухачы і гледачы, і вось піша Арсен Пахомаў: «Привет, Женя, от Сені, 8-го увидимся». Не ведаеш, хто гэта? Прывітанне Арсеній. Так, піша Евген Кананович: «Прывітанне, цікава, чаму на вокладцы новага альбома менавіта фота першамайскай станцыі, ці гэта штосьці азначае, ці не? Дзякуй». А як адразу, не хачу па-габрэйску адказваць пытаннем на пытанне, а як адразу дазналіся, што гэта менавіта першамайская? Ну, можа, там чалавек жыве, ці, напрыклад, вучыцца. Так гэта ж клёва і прыстойна, калі адразу дазнаешся, убачыўшы родную пляцоўку, родны перон. Дык чаму? Чаму менавіта? Ну, яна двухбаковая. Толькі таму? Яна самая неардынарная, яна найбольш пасавала для выяўлення вокладкі, і нам заўжды падавалася яна нейкай загадкавай і таямнічай. Я ўвесь час блытаўся, з якога боку адкрыюцца дзверы. Ну, яна неяк, як неіснуючая станцыя, як нейкі прывід, як трохкутнік гэты нейкі. Просто такая дэманічная крышку. Не падобная на астатнія. Алексей Несцераў пытаецца, якія беларускія гурты найбольш блізкія вам па духу? Іх шмат. Гэта Пукст, гэта Петля прыстрасця, гэта і Голая манашка, гэта і гурт Акуты, гэта і што-нішто з Лявона Вольскага, гэта нават і Троіца, і Палац. Усё залежыць ад настрою і ад імпэту, гатоўнасці слухаць менавіта ў той ці іншы момант. Гэта і Тонкі ход, такія бадзёрыя хлопцы, ну, такія аўтэнтычныя, такія надзвычайныя. Гэта і Airworm, такі ўжо сталы квартэт з гародні квартэт, такі інструментал клёвы, не ведаю, што зараз гіве. Ну, гэта шэраг панк-гуртоў і кшталту гранжа, але я зараз нават не ўзгадаю некаторыя імёны, яны вельмі underground, нават яшчэ ў большай срацні, чымся мы. А глядзі, яшчэ Дзяніс Валаховіч пытаецца: Евген, апроч музыкі, чым вы яшчэ захапляецеся? Прыродай, лясамі, палямі, калоссем, збожжам, горадам, дах, чырвонае віно, дзяўчаты, акуляры, не ведаю, кніжкі. Што чытаеш зараз? Прыйшоў з кніжкай, так? Што чытаеш зараз? Так, я просто абсалютна выпадкова захапіў маё тралейбуснае чытво. Алексей Палачанскі, мой цвік. І што гэта? Выдавецтва Галіяфы, я вельмі раю. Там невялічкія апавяданні такія, вельмі неназойлівыя, вельмі лёгка чытаецца. Канешне, я перачытваю ўжо ў другі ці трэці раз, пасля таго, як ужо прачытаў, перасіліў астатнюю паэзію
кшталту Хуана Мануэля Маркаса, Міхай Зізюк з ягоным раманам «Планктон» мне вельмі падабаўся. Ну і шмат чаго. Артур Клінаў, ну і гэтак астатняе. Чаго зараз рэкламаваць літаратуру? У нас тут не літаратурны вечар. Так, Што і казаць, багатая наша краіна ўсё ж такі на выдавецтве, на пісьменнасць і на сапраўдных пісьменнікаў. Як і пачаткоўцаў, так і сталых творцаў. Ну, класна, што ты гэтым цікавішся, таму што не кожны музыка, які прыходзіць да нас у студыю, можа вось так распавесці, каго зараз менавіта з беларускіх аўтараў ён чытае. Гэта трэба ведаць сваіх? А па-мойму, гэта толькі набывае моду і вартасць. Зараз шмат, вельмі людзі прыходзяць і цэлыя залы напаўняюцца, калі прэзентацыя нейкай кніжкі пісьменніка маладога, якога я не ведаў. І ўвогуле моладзь цікавіцца і ездзіць на ВДНХ і наведвае Галіяфы. І астатнія незалежныя выдавецтвы. Слухай, яшчэ таксама Дзяніс Валаховіч пытаецца, якія казусы з вамі здараліся на канцэртах? А што ўкладаецца ў паняцце казус? Ну, нейкія незвычайныя падзеі, можа, нейкія незвычайныя сітуацыі. Ну, калі на апошнюю песню прасоўваецца чвэрць залы і пачынае скакаць і танчыць разам з музыкамі, гэта ўжо не здарэнне, гэта ўжо не арыгінальнасць. На апошнюю песню, ці калі на апошнюю песню зала збіраецца і ідзе ў гардэроб. Такое таксама бывае, у вас не, відаць, так? Гэта у папсовых артыстаў. Спадзяюся, не заспеем такога. Ну, раней былі паламаныя і спаленыя стулі. Я не ведаю, наколькі гэта ўжо актуальна, і хто на сённяшні дзень гэта ўзгадае. Гэта на пачатку вашай творчасці? Не, гэта пачалося, бярэ свой пачатак з 10-го году. І ладзілася. І апошні стул, дакладна, быў спалены і разбіты на канцэрце ў снежні 2014 году ў клубе «Рэпаблік». Ага. Всё, больш пасля такога не было, мэблі больш не займаліся. Ясна, давай яшчэ песеньку сыграем, добра? Гэта, дарэчы, людзі песні з новага альбома гурта «Мутнае вока», «Метро». Што зараз прагучыць? Я, канешне, возьму на сябе рызыку выканаць вельмі інтымную песню. Ну, давай. Але мы без большага романтыкі, як без гэтага. Песня называецца «Ёй». Так і называецца, складаецца усяго з 2 літар. Уся песня? Толькі ейная назва. Ну, дзякуй Богу, не з 2 нот. Кожная нехта недзе чакае, дзе гэты нехта і хто ён такі. Побач з табою буду ласкавы перад усім. Стираюцца межы і рвецца мень, руйнуюцца сцены, струменіцца прамень. Вось маё сэрца, душа ты маі, толькі нікому не давай. Надзея людзей на сонечны край яскравых падзей. На мапе блакітнай згубілася моя. Стираются межи и рвется мень, руйнуются стены, струменится промень. Вось моё сердце, душа тримай, только никому не давай. Ни капли сумневу, ни водных граммов. Ты діагноз на кардіограму, стрелы годинника тают. Кожна нехта недзе чакае, дзе гэты нехта і хто ён такі. Давай будем разом, давай помолчим и поглядим, як стираются межи и рвется мень, руйнуются стены, струменится промень.
моє серце дуже тримай, тільки нікому не давай. Стиралися межі і рвався мень, руйнувалися стіни, струменівся промінь. Ось моє серце дуже тримай, тільки нікому не давай. На мапі блакитній згубилася моя. Слухай, так, я мушу расказаць нашим слухачам, што гэта Евген Змушка з гурта «Мутнае вока». Сёння грае ў нас песні з новага альбома «Метро», і гэты самы новы альбом будзе прэзентаваны 24 траўня ў рок-клубе TNT. Тут у мяне яшчэ такі вось момант, трэба запытацца ў цябе пра кожнага нехта недзе Чакветадзе. Чак што? Чакветадзе? Чакае. Чакае? Это, відаць, чакае. Кожнага недзе... Кожнага нехта недзе чакае. Так. Каго гэта? Зараз на нейкай грузінскай мове распачалі. Ну, гэта апіска такая. Хто каго недзе чакае? Хто каго недзе чакае? Гэта атрымліваецца пра гэта і ваш альбом? Увесь? Пра такія зносіны чалавечыя паміж сабой? Адзін з ягоных цвікаў. Адна з акалічнасцяў, адна з дэталяў. Ну што тут незразумела, мы ўжо як мага больш прымітыўна паставілі сказ. Кожнага нехта недзе чакае. То бок кожнага чакае ягоны чалавек, ягоная палова ці чвэрць на пероне, на паверсе, на балконе, у ложку. Окей, а фронтменаў гуртоў, якія граюць гранж, таксама чакаюць часта? Увогуле ёсць вось гэта ўжо зараз у цябе адчуванне, што там ты ідзеш па вуліцы, у цябе бяруць аўтографы, там дзяўчаты, я гэта не люблю. Я стараюся як мага даўжэйшыя велізарныя акуляры на сябе начапіць. Ці пры магчымасці яшчэ і парык. Просто не, ну я гэта нахаваўся ўжо. Ўсё гэта было ў 10-м і ў 12-м годзе. Кожнага з нас і пазнавалі, і замаўлялі селфі акурат на вуліцы. Ну, у гэтым жа ж непрыемна, канешне, што і казаць, хаця не заўжды. Калі ты ідзеш не ў самым выдатным гуморы, з пахмеля ці яшчэ з чаго-небудзь, менш за ўсё хочацца, каб табе пазнаў нехта на вуліцы. Слухай, дарэчы, вось тут Юра Стыльскі нядаўна быў «Здай дарогу», і ён казаў, што ў нейкі момант, ну, вось як бы гурт граў, а потым раптам зразумеў, што, ну, як бы вось фронтмен — гэта такі чалавек, які нясе адказнасць за песні, за гурт, за публіку, за ўсё, і трэба ўвесь час быць у такой добрай форме, каб як бы не падставіць сябе. Ёсць такое? Юрася часта часцяком пазнаюць. Я меў магчымасць пераканацца літаральна 25 сакавіка, калі пасля выступу мы ішлі разам на фудкорт з ягоным дырэктарам. Да яго просто 4 разы мінімум прычапіліся, каб замовіць селфі. А цябе? А я быў у акулярах і ў шапцы. Ясна, ты шифраваўся. Ясна, глядзі, Мэцью Сігурдсон піша табе «Прывет з Варшавы, хлопцы». Мэцью Сігурдсон. Клас, табе таксама, я ў Варшаве ніколі не быў. І вам прывітанне. Так, ёсць нешта такое, што цябе раздражняе ў беларускай музыцы? Адзінае, толькі што ейная памяркоўнасць. А як нам быць непамяркоўнымі? Да і калька. І больш за ўсё, па-мойму, калі музыкі самі саромяцца сябе і самі цураюцца і боязна ім выкладаць свае сапраўдныя думкі і пачуцці. Страшна эксперыментаваць, браць нешта адтуль, адсюль. Страшна стаць незразумелымі, спрабуюць пісаць нейкую папсню у надзеі і роспачы на тое, каб стаць знакамітым і ратавацца па ўсіх радыастанцыях і тэлеканалах. І проста маюць вялікую рызыку стаць як распушчальная танная кава у цёплай вадзе. Проста распушчаецца натуральна ва ўсім гэтым віры шмат абразі ўсяго гэтага, проста разнастайнасці.
Ага, дзякуй, Женя. Я нагадаю, што сёння госцем жывога эфіра Еўрарадыё быў Яўген Змушка, лідар гурта «Мутнае вока». Яўген нам распавёў крыху пра свой новы альбом «Метро», які будзе прэзентаваны... Пра іхні новы альбом. Так, «Метро», які будзе прэзентаваны 24 траўня ў рок-клубе TNT. Уваход бясплатны? Какой трасс цены быть бесплатным? Ну так, какой холеры я могу быть бесплатным? Бесплатной акустики мы уже наигрались тягом часу зимой. Не, уваход, ну, ён, у любым выпадку ён будзе не такі дарагі, неш так шталту 15 рублёў. Окей, то бок, Денис Валаханович, вось адказ на ваше пытанне, грошы альбо музыка, грошы. Усяго найлепшых, да пабачэння. Да пабачэння ўсім. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.